Гэтым тыднем Александр Лукашенко зацвердзіў урад. Здавалася б, нічога незвычайнага, ўсё як мае быць. Але ў гэтым працэсе можна назіраць некія дзівосы, трохі незвычайныя. Найперш урад прызначае кіраўнік, прэзідэнт, які праходзіць інаўгурацыю. І ўжо ў статусе законна выбранага прэзідэнта ён прызначае новы ўрад. Гэтым разам пакуль ніякай інаўгурацыі няма. І невядома, калі яна будзе, хаця паводле закону цягам 2 месяцаў пасля выбараў яна павінна прайсці. Тым не менш, Лукашенко ўжо урад прызначыў. Мы сегодня заканчиваем, скорее всего, юридическое оформление деятельности нашего правительства. Новые министры – это единицы, которых мы назначаем, потому что фактически правительство было сформировано до президентских выборов. Другі цікавы момант. Напярэдадні Лукашенко стварыў нейкую дзіўную камісію з кіраўніцтва вышэйшых дзяржаўных інстытутаў, якая павінна была фарміраваць урад, падрыхтаваць, скажем так, кандыдатуру ў склад гэтага ўраду. Нават Лукашенко прызначыў кіраўніком гэтай камісіі кіраўніка адміністрацыі Дмітрия Крутого. Цяпер Лукашенко прызначыў урад і нават не спытаў парадаў гэтай камісіі. Гэтая камісія не зрабіла ніякіх высноваў, ніякай справаздачы перад Лукашенкам яна не зрабіла, ніякіх прапаноў не было. І тым не менш Лукашенко ўжо прызначыў урад. Тады навошта была гэтая камісія, навошта была гэтая імітацыя, гульня. Нарэшце, трэцяя нечаканасць. Урад створаны, а кіраўніка ўраду няма. Ці то будзе на гэтай пасадзе цяперашні старшыня Савета міністраў Роман Галоўченко, ці кагосьці Лукашенко хоча прызначыць іншага. У любым выпадку это такая дзіўная сітуацыя, калі новы урад без прэм'ера. Гэтым тыднем нарэшце з'явілася поўнае інтэрв'ю Александра Лукашэнкі блогеру Маріо Науфалю. Гэты журналіст, прыхільнік Трампа, даволі папулярны ў Злучаных Штатах, і, мусіць, не выпадкова менавіта яго запрасілі ў Менск на інтэрв'ю для Лукашэнкі. Нам это выгодно, то, что вы показали Зеленскому его место. Он должен был об этом знать. Но если говорить искренне и честно, объективно, то ваша позиция здесь не сильная. И последнее, что бы я посоветовал Трампу. Не надо с бухты-барахты нападать на Китай. С Китаем вам надо договориться. Я знаю очень хорошо Китай. Галоўны сэнс, галоўная выснова, галоўная задача, якую ставіў Лукашенко, даючы гэтае інтэрв'ю, гэта імкненне спадабацца новаму амерыканскаму прэзідэнту Дональду Трампу. Ён яго называе неверагодным чалавекам, кажа, што ён пасланы на землю самім Господам Богам. І ўвогуле такіх кампліментаў Лукашенко не казаў нават Пуціну ці нейкаму іншаму палітычнаму дзеячу, больш ідэйна блізкаму. Выборы были очень тяжелые в Соединенных Штатах Америки. И я, и Путин, вы прекрасно это знаете, конечно же, поддерживали Трампа. Лукашенко спадзяецца, што пры новай адміністрацыі можа адбыцца перазагрузка амерыкана-беларускіх адносін. І галоўная тут мэта гэта, каб ЗША адмяніла санкцыі ці прыпыніла іх дзеянне адносна Беларусі, бо гэтыя санкцыі, эканамічныя санкцыі, якія ўвялі Злучаныя Штаты і Еўразвяз, даволі балючыя для беларускай эканомікі. Таму Лукашенко імкнецца паказаць, што пазіцыі яго і пазіцыі Дональда Трампа у шмат якіх пытаннях супадаюць. К очередному витку эскалации в Украине причастна Великобритания и администрация Байдена. Я в этом абсолютно убежден. Лукашенко таксама кажа, што менавіта былы прэзідэнт США Джо Байден вінаваты ў гэтай вайне, гэта ж кажа і Трамп.
Лукашенко увесь час пасля пачатку вайны заклікаў Украіну спыніць баявыя дзеянні, згадзіцца на мір, на тых умовах, якія прапануе Расія. Ну вось цяпер нешта падобнае кажа і Дональд Трамп. Лукашенко вітаў рашэнне адміністрацыі США прыпыніць дапамогу по программах поддержки демократии в свете. Маск молодец, что он начал делать ревизию расходования денежных средств США. USAID закрыли там и так далее. Чем они занимались? Они финансировали перевороты в странах. И на этой подставе Лукашенко лічыць, что с Дональдом Трампом можно домовиться. Нават запросил его, а таксама прэзідэнтаў Расіі і Украіны, каб правесці перамовы аб замірэнні менавіта ў Беларусі. Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся. Наколькі гэта рэалістычна, даволі сумнівна, бо той перыяд, тая эпоха, калі Лукашенко гуляў вобраз міратворца, калі ён расказваў, што Беларусь донар рэгіянальнай бяспекі, што Мінск амаль што Хельсінкі-2 ці Женева-2, што это такі цэнтр, дзе можна прымірыць розныя канфлікты ў свеце. І тут у Беларусі былі падпісаны мінскія пагадненні, Мінск-1, Мінск-2. Так вот, тая эпоха даўно скончылася. Цяпер у Беларусі іншы статус, статус суагрэсара, статус краіны, якая стварае канфлікт для суседзяў. Маецца на ўвазе тут і міграцыйны крызіс, і размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі ядзернага ўзбраення і плануемае размяшчэнне расійскіх ракет «Арэшнік». Вось. Ну і ўвогуле, як можа імкнуцца прымірыць некія канфлікты ў свеце краіна, якая не змагла ўрэгуляваць свой уласны унутрапалітычны канфлікт, які пачаўся ў 2020 годзе і да гэтага часу не закончаны. Тым не менш, Лукашенко запрасіў кіраўнікоў ЗША, Расіі, Украіны Мінску правесці перамовы. І, дарэчы, прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі Дмітрий Песков заявіў, што так, для Масквы гэта добрая прапанова, што Мінск гэта найлепшы варыянт. Але мне падаецца, што пазіцыя Украіны будзе супраць, бо Зеленскі апошнім часам казаў пра Беларусь як фактар пагрозы. І таму гэтым разам наўрад ці у Лукашэнкі нешта атрымаецца. Тым не менш, я думаю, што галоўнае тут нават не тое, прыедуць у Мінск ці не прыедуць прэзідэнты краін на перамовы. Галоўнае тут прапіарыцца, галоўнае прагаварыць, галоўнае апынуцца ў цэнтры некай увагі розных медыяў, і гэта ўжо грэе душу.